з вами. І з духом твоїм. Читання Святого Євангелія поводле Матфея. Хвала тобі, Боже. У той час, адказуючи, Єсус сказав: «Праслаўляю Цябе, Ойча, Пан неба і зямлі, што Ты схаваў гэта ад мудрых і разумных і адкрыў гэта дзецям. Так, Ойча, бо такая была Твая добрая воля. Усё перададзена мне айцом маім, і ніхто не ведае сына апроч айца, і ніхто не ведае айца апроч сына, і таго, каму сын захоча адкрыць. Прыйдзіце да мяне ўсе, спрацаваныя і абцяжараныя, і я супакою вас. Вазьміце ярмо маё на сябе і навучыцеся ад мяне, бо я ціхі і пакорны сэрцам. І знойдзеце спакой для душаў вашых, бо ярмо маё любае і цяжар мой лёгкі». Гэта слова Пана. Хвала тобі, Христе. Узлюбленыя, рыхтуючыся да сённяшняй нядзелі, я учора даволі доўга сядзеў у святыні і разважаў над адной сітуацыяй з учарашняга дня. Прыйшла адна каталічка нашай парафіі, жанчына, і у размове з ёю крыху паскаржылася, што сын не хоча ісці ў касцёл. Конечно, я крыху змартвіўся, таму што ведаю это хлопца і маму. І, канешне, начали шукаць, якая можа быць прычына это. Это мама гаворыць: «Ну, разумееце, отец Михаил, гэта пандэмія можа зрабіць тое, што ввогуле мой сын перастане хадзіць у касцёл, бо так баімся пакуль што». І сын ввогуле не цікавіцца касцёлам. 13-й год, все гаджеты, тэлефоны. І, канешне, з аднаго боку расчараванне, фактычна, бо, напрыклад, шмат роблена інвестыцый для катэхезы, от катэхезу, сустрэчы, летнікі, выезды, паездкі розныя, пілігрымкі, і выдаецца сцэнкі розныя на Божае нараджэнне. Шмат такой інвестыцыі, а сын у касцёл не хоча ісці. Я сядзеў у касцеле з гэтымі думкамі, мне было неяк крыху непрыемна. Разважаў і задаваў сабе пытанне: дзе мы, святары, робім памылку? Але пазней прыйшоў у сэрца такі супакой і такі падказка. А чаму, отец Михаил, ты задаеш пытанне, што вы, святары, робіце памылку? Ну, выдаецца, на розум людскі робіцца ўсё патрэбнае, каб чалавеку даць Бога. Але ёсць яшчэ сям'я. І менавіта пытаўся таксама этой жанчыны: ну, але ж што вы робіце для таго, каб умацаваць тое, аб чым гаворыцца ў касцёле, каб умацаваць тое, чаго навучаецца ў касцёле, чым жывецца ў касцёле, што вы робіце дома? І ведаеце, і адказ быў, ну, ніякі. Адказ дзесьці уцёк. І нават пачуў такое жаданне: а можа бы, отец Михаил, вы ведаеце, дзесьці, можа, за мяжой, у Польшы ёсць такія супольнасці, дзе хлопцаў аддзельна, асобна выхоўваюць. Навошта ехаць за мяжу? 13 год. Эмацыйна неўстабілізаваны век. Говорю, выкіньце гэта з галавы. Нават блізка это не прымайце, калі не хочаце пакалечыць сына. Ведаеце, я сядзеў з гэтым доўга ў святыні, неяк не было не занадта ёмка. Але адначасова пераліставаў пэўныя ўспаміны з універсітэта, як, напрыклад, пэўныя этапы ўзрастання дзіцяці. І вельмі добра памятаю, што ў універсітэце зазначалі педагогі і псіхолагі 4 такія этапы найважнейшыя, што анемія, гетэраномія, ідэаномія і ідэаномія. І больш-менш гэта этапы, характарыстыкі гэтых этапаў. І гэты хлопец паводле гэтага навучання ўжо ідзе ў этап ідэаноміі. І што там адбываецца? Это адбываецца працэс, у которым часам кажам, што это цяжкі перыяд, што это будаўнічы перыяд, а ў розуме адбываецца больш-менш такое, што
Настаўнікі кажуць так, бацькі кажуць так, ксяндзы кажуць так, іншыя аўтарытэты кажуць так, але я думаю. І вот это «я думаю» пачынае фарміраваць маладога чалавека. Я таксама маю пэўен досвед гэтага міру. І вот я думаю, і тое, што думаю, яшчэ не ўмею выказаць. Напрыклад, супраціў пэўен, што не да канца згаджаюся з бацькамі, з настаўнікамі, святарамі, але нешта ўжо нараджаецца свой асобны мір. Гэта важны працэс. Толькі ў гэтым міры чамусьці пачынаюць першае месца займаць гаджеты, тэлефоны, дзе дзіцё цэлымі днямі, як гаворыць мама, сядзіць у гэтых рэчах. Канешне, калі займацца толькі рэчамі, якія прыцягваюць зрок, хуткасць, а дзе момант, дзе я магу даць элемент Божий. Ведаеце, ад сям'і залежыць вельмі шмат. Касцёл не выхоўвае ніколі ў 100%. Касцёл выхоўвае толькі ў некалькі працэнтах, дае кірунак, падказвае, запрашае, выхоўвае, наколькі гэта магчыма, але аснова выхавання заўсёды ідзе ў сям'і. Заўсёды. І я нікуды не ўцяку. Сваёй сям'і я не ўцяку нікуды. І учора разважаў так, чаму, напрыклад, у адной сям'і бывае, што дзеці сядзяць толькі ў тэлефонах, а ў другой сям'і тоже дзеці, якія сядзяць, скажам, на карантине далёка, за месяц чытаюць дзесяткамі кнігі. Ну чаму? Таму што бацькі сумелі так паставіць справу, што ведаюць, што для дзяцей карысна. Сумелі такі найсці падыход да дзяцей, што здолелі паказаць, што менавіта гэта для вас больш карыснейшае. І ведаю, што нашы парафіі ёсць сем'і, которые дзесяткамі чытаюць кнігі, а некаторыя менавіта сядзяць у гаджетах. Якая будзе будучыня? Узлюбленыя, тут вельмі важны такі момант, што ў сям'і вельмі важны, патрэбны ёсць прыклад. А дзеці бяруць прыклад заўсёды з бацькоў. Падсвядома, свядома, несвядома, заўсёды капіруюць сваіх бацькоў. Бо каго яшчэ капіраваць? І ведаеце, тое, што адбываецца, напрыклад, у святыні, я так учора разважаў, дазволіў сваім думкам там пасядзець крыху, паразважаць. Тое, што адбываецца ў касцёле, у святыні, на катэхезах, розных акцыях касцёльных, у сям'і павінна быць умацаваная. Бацькі павінны пытацца, а што было сёння ў касцёле? Як прайшоў твой лагер? Што было цікавага? Што не атрымалася? Скарэктаваць, падтрымаць, умацаваць тое, што добрае. І гэта абавязак бацькоўскі. І з гэта абавязку не спрыгнецца ніколі. Ведаеце, сённяшняе Евангелие, яно вельмі прыгожа паказвае, што ў гэтым абавязку вельмі часта мы можам, як бацькі, дайсці да стомы. І натуральным чынам я сустракаю бацькоў, якія стамляюцца выхаваннем. Неаднаразова размаўляючы з бацькамі, асабліва маладыя сем'і, якія сур'ёзна інвестуюць у сваіх дзяцей, на канец дня вельмі вычарпаныя, таму што гэта каштуе інвеставаць у сваіх дзяцей. Што гаворыць Хрыстус сёння ў Евангеліі? «Прыйдзіце да мяне ўсе спрацаваныя і абцяжараныя. Я супакою вас». Ведаеце, гэтыя словы шалёна важныя, таму што ў працы і абавязках, асабліва сямейнага характару, мы ніколі не з'яўляемся адны. З намі ёсць Хрыстус. І выхаванне дзяцей – это выхаванне будучыні, это адказнае выхаванне будучыні. Яно каштуюць, але Хрыстус гатовы зрэгенераваць сілы, якія я трачу, і на канец дня, калі я станаўлюся на малітву, на сустрэчу з Богом. Хрыстус гатовы напоўніць супакою маё сэрца, паказваючы, што ў добрым кірунку ідзеш. Твая інвестыцыя вельмі важная. Яна, гаворачы на людскі спосаб, аплоціцца. Яна ў маіх вачах каштоўная, таму што вырастуць твае дзеці на добрых людзей. І твой прыклад, твая інвестыцыя ў сваіх дзяцей з'яўляецца вельмі важнай справай, найлепшай справай. Рэктар універсітэта каталіцкага універсітэта ў Любліне гаварыў так, што ніколі не аплачваецца нічога так, як інвестыцыя ў чалавека. І менавіта першая інвестыцыя адбываецца толькі і толькі ў сям'і. Хрыстус сёння яшчэ гаворыць, што ярмо маё любае, цяжар мой лёгкі. Менавіта кожны маюць свой цяжар, уваходзячы ў сям'ю, ёсць пэўен цяжар выхавання, ён каштуюць, да? Але ёсць таксама і радасць гэтага выхавання, радасць гэтага ўзрастання. Езус Хрыстус сёння гаворыць у Святым Пісанні, што таямніцу Бога ён
відкриває тим, хто мають образ дитяті. А маючи на увазі образ дитя, Христос звертає увагу на довір, на простоту, прийняття правди Божої з глибокою вірою і простотою, правда, яка закореняється у серці і яка живе надовго. Ведаеце, у часе, коли мы переживаем таксама гэтае пытанне адносна коронавіруса, да, таксама я задаю пытанне, а як будзе з катэхезай, напрыклад, з верасня? Ёсць вельмі малы сумнеў, што спыніцца пандэмія коронавірусу, шмат хто будзе баяцца з бацькоў дзяцей у школу пусціць, на катэхезу, каб не захварэць. І это натуральны страх, таму што мы хочам дбаць аб тым, каб наша сям'я была здаровая. Да? І таксама задаю пытанне, а як зрабіць так, каб Божае навучанне не спынілася? Розныя прыдумваю розныя метады дыстанцыйнага навучання, як это гучыць неаднаразова. Але нават пры дыстанцыйным навучанні не будзеш ты сядзець каля кожнага дзіцяці альбо каля групы дзяцей. Найпраўдападобней будзе праца больш з бацькамі, дзе падаецца заданне: шаноўныя бацькі, калі ласка, растлумачце вашаму сыну, вашай дачушцы такія праўды веры. Шаноўныя бацькі, навучыцеся напавіць малітву: Ойча наш, веру ў Бога, хвала Ісцу і гэтак далей з вашым сынам, з вашай дачкой. І атрымліваецца, што умацоўваецца хатні касцёл. То есть, калі мы навучаем дзяцей у напрамку будучай перспектывы жыцця, то таксама і напрамку веры, дзе абавязкова, без ухілення павінна ўзрастаць крок за кроком і вера ў вашым дзіцяці. І гэта менавіта працэс, у котором мы адказваем за агульнае ўзрастанне, усебаковае ўзрастанне сваіх дзяцей. І это такі важны момант, дзе таксама мы гаворым: альбо Христос для мяне з'яўляецца кімсьці важным, сэрцам майго жыцця, і вера — гэта не толькі наружны знак, але яна пранікае ва ўсёй глыбіні маё жыццё, альбо вера — гэта штосьці такое, што як бы дадатак, але абавязковы, без якога не збаўлюся, але таксама занадта ў адносіны з Христом не заглыбляюся. Это не до конца правильная пастава. Сённяшняе Евангелие показывае, што Христос з'яўляецца тым, хто дае поўны адпачынак. Христос з'яўляецца тым, хто дае жыццё вечнае. І вера, яна павінна ісці ў пары з выхаваннем і павінна ўзрастаць у кожным чалавеку, як у дзіцяці, так і ў дарослым. Вера — это значыць адносіны з Христом. Як я будую гэтыя адносіны? Таксама учора разважаў, што эта сітуацыя ва ўсім свеце, яна фактычна як дзейнічае лакмусавая паперка, якая паказвае, што так сапраўды ёсць у маім сэрцы. Што значыць для мяне верыць? Сустракаюся з людзьмі, якія вельмі абрадаваліся, калі епіскапат Беларусі выдаў дакумент, што, выдаецца, до 15 жніўня няма абавязку быць на імшы, толькі ўдзельнічаць праз радыё. Але адначасова гэтых людзей не раз заўважаю, што вядуць дзяцей на кружкі, у гарадскія цэнтры, у розныя установы. То есть там з людзьмі можна, а ў касцёле не абавязкова. Я задаю сабе гэтае пытанне, чаму такія элементы адбываюцца? І адразу паўстае пытанне такого характару: так кім для цябе з'яўляецца Бог? Калі адчуў палёгку, што можна не ісці на нядзельную імшу, але на іншыя рэчы я ахвотна дзяцей важу. Это таксама пытанне, ці моя вера з'яўляецца жывой, глыбокай і грунтуецца на адносінах Божых, на адносінах персанальных. Вельмі часта маю такое ўражанне, што вера як накінутая абуза, але абавязковая. Узлюбленыя, Христос не жадае, каб нашы адносіны з ім былі напружаныя, як абавязак, які просто трэба выканаць. Христу не патрэбна такая вера. Христос чакае адносінаў асабовых. Христос чакае свядомага і добравольнага выбару. Тады, калі ніхто нават часам не бачыць, я прыйду ў святыню альбо знайду адасобленае месца, возьму святы ружанец і з той свядомасцю, што Бог бачыць маё прагненне, скірую да яго свае малітвы. Малітвы ўдзякі, падзякі, малітвы просьбы.
І гэта знак маіх адносінаў з Богом. Вось гэта трэба берагчы. І калі ў спосаб такі я падыходжу да адносінаў з Богом, то мой прыклад і ў сям'і, в асяроддзі, у якім я знаходжуся, ён заўсёды будзе пазітыўны, станоўчы, прыклад, які будзе будаваць, які будзе паказваць сапраўдныя адносіны з Богом. І моя вера будзе здаровая, дарослая, разумная. Бог такой веры чакае. Нехай гэтае слово запрашае нас, каб у адносінах з Христом быць як дзеці, простымі і адкрытымі на ягоныя дзеянні. І адначасова нехай у паўнаце свабоды нашай праяўляецца ахвота будаваць з ім адносіны. Богу гэта вельмі даспадобы.